Сёння ганцавіцкі хлебазавод выпускае каля паўсотні відаў прадукцыі, у тым ліку інавацыйнай. Гэта разнастайныя салодкія салёныя снекі, кукурузныя і грэчневыя палачкі, хлебныя чыпсы. На прадпрыемстве працуе 100 чалавек. Значная частка калектыву прысутнічала на сустрэчы са старшынёй аблвыканкама Анатолем Лісам, падчас якой ён падзяліўся з ганцаўчанамі мінулагоднімі вынікамі сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна. Па многіх паказчыках вобласць сярод лідараў у краіне. Не засталіся без увагі планы на 2020. И паколькі вобласць аграрная, основные из них тычацца развития сельской господарки. Будем увеличивать производство молока. И мы, естественно, достигнем в этом году больше 1 800 000 тонн произведем молока. Мы вкладываем и средства, и обновление ведем, новое строительство крупных комплексов. То, что касается растениеводства, конечно, много будет зависеть от погодных условий, но вместе с тем нам надо выходить на 1 500 000 тонн зерна, это с кукурузой вместе. Будем заниматься сахарной свеклой. Сахарный завод же у нас имеется, его надо загружать, это выйти на 1 000 000 тонн производства клубней сахарной свеклы. Напярэдадні рабочых паездак кіраўніка вобласці ў той ці іншы раён арганізоўваюцца гарачыя лініі, каб выявіць кола найбольш актуальных для насельніцтва пытанняў. Такая магчымасць была і ў жыхароў ганцавічаў. Найбольш хвалюючае пытанне занятасці. Як адзначыў кіраўнік вобласці, асноўны акцэнт будзе рабіцца на актывізацыю прыватнай ініцыятывы. У цэлым па раёне ў мінулым годзе было створана 80 працоўных месцаў, не менш плануецца і сёлета. Сярод іншага мясцовыя жыхары ўзнімалі пытанні і добраўпарадкавання мясцовага стадыёна, адсутнасці басейна, якасці медыцынскага абслугоўвання. Напрыканцы сустрэчы Анатоль Ліс таксама правёў прыём па асабістых пытаннях грамадзян і прадстаўнікоў юрыдычных асоб. Сярод тых, хто звярнуўся да кіраўніка вобласці, прадстаўнікі філіяла Рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра трансфузіялогіі і медыцынскіх біятэхналогій горада Ганцавічы, які займаецца вытворчасцю лекавых сродкаў з плазмы крыві. Это уникальное производство на базе когда-то станции переливания крови, сейчас филиала. Оно закрывает потребности во всех лекарственных препаратах из плазмы крови Брестской области, так и частично города Минска и ряда областей Республики Беларусь. Соответственно, со стороны и нашего научно-практического центра, и Министерства здравоохранения рассматриваются возможности модернизации, готовятся проекты модернизации с учетом необходимости внедрения и наших разработок центра, и новых лекарственных средств, и импортозамещения. И сегодняшняя встреча с губернатором была принципиально согласовать наши позиции, согласовать перспективы развития данного производства. Старшыня аблвыканкама згадзіўся з неабходнасцю будаўніцтва новага корпусу для гэтай вытворчасці і пацвердзіў, што праект будзе фінансава падтрымлівацца з абласнога інавацыйнага фонда. Много рабочих мест мы не создадим, но иметь в принципе высокотехнологическое производство – это очень важно. Новое производство сегодня высокотехнологическое, которое уверен, что будет на ближайшие 20-30 лет востребовано. И, естественно, долевое участие мы примем. Дарэчы, паездка старшыні аблвыканкама супала са значнай для ганцавіцкага раёна даты – днём яго 80-годдзя. Таму не абышлося без віншаванняў і пажаданняў. Пожелать хотелось бы, что то, что есть в районе, чтобы оно развивалось, чтобы район двигался вперед, ну а люди жили, значит, под мирным небом и счастливы. Алена Ракуць, Людмила Салзана, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».